Усім прывітанне, у студыі Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Нарэшце у нас ёсць магчымасць абмеркаваць гэтыя падзеі, хай і не у студыі, а віртуальна. Тым не менш, з намі на сувязі кіраўніца Цэнтра новых ідэй, дактарантка універсітэта Карлстата, паліталагіня Леся Руднік. Прывітанне, Леся. Вітаю, Зміцер. Дзякуй, што далучыліся да нашага эфіра. Даўно мы з вами яго планавалі, але ўсё ж таки заняты чалавек, цяжка злавіць. Леся, я вярнуся трошку назад у вашых даследаваннях, якія былі зроблены Цэнтрам новых ідэй, і буквально там тыдзень-два таму у вас была прэзентацыя даследавання вобраза Беларусі на захадзе, у заходніх СМІ найперш. Ці маглі б мы, можа быть, вярнуцца да гэтага даследавання? Можа быть, у вас нават ёсць некая уже з лёгкай дадаткам, вот што можа змянілася, не змянілася вось за гэты час, які прайшоў пасля прэзентацыі даследавання. Тым не менш, вось што вы маглі б сказаць, як сёння Беларусь і беларусаў успрымаюць у свеце? Які вобраз гэта? Гэта коцікі, хобіты, ці нешта наадварот уже не такое уже і прыемнае? Па-першае, дзякуй за цікаўнасць да нашага даследавання. Мы яго робім ужо ў трэці раз, то бок гэта трэцяя хваля, трэці выпуск даследавання па вобразе Беларусі ў замежных медыа. Тут важна, напэўна, зрабіць такі дысклеймер, што, па-першае, гэта не агляд усіх медыа, якія ўвогуле існуюць у свеце. Гэта выбарка такіх буйных замежных медыа, якія пішуць пра міжнародныя падзеі, якія фокусуюцца на падзеях у тым ліку ў нашым рэгіёне. Таму гэта цяжка сказаць, што гэта такі прям агляд усяго ўспрыняцця медыйнага Беларусі. Ну і другі дысклеймер тычыцца таго, што ўсё ж такі мы не глядзім на вобраз нашай краіны агулам, як яго ўспрымаюць, напрыклад, палітыкі замежныя, як яго ўспрымаюць грамадзяне замежныя. Аднак мы глядзім на менавіта медыйнае асвятленне. І з гэтага таксама вынікае шэраг нашых результатаў даследавання. То бок тыя рэчы, которые я зараз буду агучваць, якія могуць падацца песімістычнымі, заўсёды варта прапускаць праз прызму таго, што мы маем тут у выбарцы медыа, якія працуюць згодна з рэдакцыйнай палітыкай, якія вельмі часта абіраюць, якія падзеі, краіны і асобы асвятляць ці не асвятляць у залежнасці ад умоўна гарачыні гэтай падзеі ці актуальнасці гэтай асобы на дадзены момант. Таму вось гэтыя правілы такія медыйнага рынку і гэтыя рэдакцыйныя палітыкі, яны пэўным чынам абгрунтоўваюць тыя вынікі, якія мы маем. Аднак я думаю, што улічваючы тое, што медыйная логіка ў нас ёсць, была і 3 гады таму, і год таму, і сёння, то можна глядзець як мінімум на тую дынаміку, якую мы заўважаем у асвятленні Беларусі. І тут я проста коротка, напэўна, пералічу асноўныя рэчы, якія мы можам ведаць і які мы можам вынікі агучыць на аснове гэтага маніторынгу. Па-першае, гэта той факт, што артыкулаў пра Беларусь становіцца менш, то бок у тых жа буйных выданнях, якія маглі за год апублікаваць літаральна тысячы артыкулаў пра Беларусь, сёння мы бачым сотні, напрыклад, і гэта толькі ў лепшых выпадках, калі мы кажам пра далёкія заходнія такія выданні, напрыклад, французскія выданні ці нямецкія выданні, то там мы на пачатку было, скажем, сотні артыкулаў у 2020-2021 годзе, сёння маем дзесяткі, проста вымяраецца гэта дзесяткамі. Таму агулам колькасць артыкулаў зменшылася. Як канкрэтна яна зменшылася, можна паглядзець, дарэчы, на нашым сайце. Там вельмі простыя графічкі выкладзеныя. І таксама параўнаць з мінулымі гадамі адпаведна на нашым сайце таксама. Вось, і то бок увага да Беларусі, калі глядзець на гэта колькасна, менавіта праз колькасць артыкулаў зменшылася, таксама зменшылася ці, скажем, пагоршылася якасць асвятлення. Мы бачым праз наш якасны маніторынг, праз цэлая каманда, якая працуе з аналізам,
бачыць, што глыбіня асвятлення падзеяў яна стала такая не вельмі дасканалая, то бок некаторыя рэчы, некаторыя факты упускаюцца, часта апускаецца кантэкст таго, што ў Беларусі ў 2020 годзе былі, напрыклад, пратэсты, і артыкул у сваю чаргу фокусуецца больш на дзеяннях рэжыма, таму што гэтыя рэчы як бы ўжо падаюцца не такімі актуальнымі. Часта замежныя выданні забываюць дадаць ці праблематызаваць статус Лукашэнкі і наўпрост называць яго прэзідэнтам ці кіраўніком краіны. І вядома, што тут з крытычным такім падыходам, з якім пісалі журналісты пра Беларусь, пра асобу Лукашэнкі, у тым ліку ў 2020-2021 годзе, мы ўжо не так часта сутыкаемся, то бок некаторыя рэчы вельмі спрашчаюцца, каб гэта было хутчэй і прасцей чытаць, напэўна. Ну і ў першую чаргу, конечно, варта памятаць, што асноўная аўдыторыя это ўсё ж такі не беларусы, а грамадзяне гэтых краінаў, для якіх пішуцца гэты артыкул. Вось, таму, па-першае, гэта колькасць і якасць асвятлення Беларусі. Па-другое, і гэта тое, што я ўжо пачала распавядаць, гэта асоба Лукашэнкі і ўвогуле беларускія ўлады. Мы бачым, што беларускія ўлады і сам Лукашенко персанальна становяцца такімі важнымі актарамі у артыкулах замежных медыа. Гэта, канешне, абгрунтавана кантэкстам, мы разумеем, вайна, міграцыйны крызіс і гэтак далей. Аднак колькасць артыкулаў, якія ўзгадваюць Лукашэнку ці фокусуюцца менавіта на яго нейкіх рашэннях, на яго заявах, а таксама на дзеяннях беларускіх уладаў, гэтая колькасць даволі вялікая, і тут, канешне, не ідзе ў параўнанне колькасць артыкулаў, напрыклад, пра Святлану Ціхановскую, іх нашмат меней. І зноў жа тут, напэўна, варта дадаць дысклеймер, што пры тым, што артыкулаў пра Лукашэнку вельмі шмат, мы таксама бачым, што яго асоба асвятляецца як праз такія эпітэты ці акрэсліванні таго, што ён не лічыцца легітымным прэзідэнтам, што яго большасць беларусаў, напрыклад, у 2020 годзе апратэставалі на вуліцах, кажуць пра тое, што некаторыя называюць Лукашэнку дыктатарам, ці наўпрост самі журналісты, аўтары тэкстаў называюць Лукашэнку дыктатарам, ці аўтакратам, ці аўтарытарным кіраўніком. Вось, таму колькасць насамрэч узгадак Лукашэнкі як прэзідэнта на такой вось, калі браць агульны зрэз, яна не крытычная. Аднак заўважна, што краіны, якія больш рэдка пішуць пра Беларусь, часцей за ўсё называюць яго прэзідэнтам. Напрыклад, такіх выпадкаў няма ў польскіх СМІ, якія пішуць пра Лукашэнку, і там, наадварот, заўсёды ёсць ці то прыпіска пра тое, што вось гэта дыктатар, ці то прыпіска пра тое, што ён нелегітымны, ці яго легітымнасць аспрэчваецца беларусамі, у тым ліку беларусамі, якія жывуць у Польшчы, і гэтак далей. Таму тут ёсць такая з аднога боку трывожная частка пра тое, што увага СМІ вельмі часта фокусуецца на рэжыме і на актарах улады, уключаючы асобу Лукашэнка, а з іншага боку мы бачым, што ўсё ж такі журналісты стараюцца не называць Лукашэнку прэзідэнтам, аднак казаць больш праз нейкія іншыя эпітэты яго апісваць. Пры гэтым ёсць такая вось тэндэнцыя, якая зноў-такі звязана з вайной, звязана з крызісам на межах Еўразвяза і Беларусі, і вось таго, што Лукашэнка і ўлады становяцца героямі галоўнымі артыкулаў. Тут праблема заключаецца ў тым, што вельмі часта месца на грамадзян Беларусі, на беларускіх дэмакратычных актараў проста не застаецца. Абіраюцца вось гэтыя гарачыя падзеі, таму вельмі часта праскальзваюць такія моманты, што беларусам прыпісваецца такое ж меркаванне, такая ж палітычная пазіцыя, як і беларускаму рэжыму Лукашэнкі. І ў сувязі з гэтым тут гэта такая крыху пакуль што
невялікая праблема, але ў будучыні я думаю, што мы можам чакаць рост вось такіх артыкулаў, якія кажуць пра тое, што вось Беларусь там зноў пусціла расійскія войскі, беларусы там падтрымалі Лукашэнку на наступных выбарах і гэтак далей, замест таго, каб казаць, што цэнтральная там ЦИК, напрыклад, абвесціў Лукашенко прэзідэнтам, могуць праскокваць такія рэчы пра тое, што вось беларусы абралі Лукашенко і гэтак далей. То бок у доўгай перспектыве гэта проста будзе зводзіцца хутчэй за ўсё да таго, што меркаванне беларусаў будзе прыроўнівацца ў некаторых момантах, я спадзяюся, што не ў момантах выбараў, але ў некаторых момантах будзе прыроўнівацца да рэжыму Лукашэнкі. Вось, ну і напэўна гэта асноўныя такія рэчы. Я не буду ўжо тут назваць лічбы канкрэтна, іх можна паглядзець на нашым сайце, у нашым даследаванні. Апошняе, што дадам, што калі казаць пра дэмакратычную супольнасць, то крышачку зменшылася колькасць артыкулаў пра, напрыклад, беларускую дыяспару. Аднак калі пішуць пра беларускую дыяспару, то ўзгадваюць цесныя сувязі з журналістамі, з палітыкамі, кажуць пра тое, як дыяспара працуе з беларускай павесткай і якія акцыі праводзяцца і якім чынам гэта можа ўплываць на дэмакратызацыю Беларусі. Пра Святлану Ціхановскую кажуць таксама праз прызму, па-першае, таго, што яна лідарка беларускай дэмакратычнай супольнасці, якую большасць артыкулаў, дарэчы, называюць апазіцыяй. І таксама узгадваюць пра яе прафесійныя сустрэчы, пра яе прафесійную ролю, чым пра яе персанальны вобраз, як гэта было раней. То бок у мінулыя маніторынгі мы бачылі, што там любілі вельмі журналісты вось раскапаць гэтую персанальную гісторыю, як Святлана Ціхановская прыйшла да таго, каб стаць вось прэзідэнт-электкай, лідаркай дэмакратычных сілаў, вось з такой уладай, як увогуле яна змагаецца з тым, што вось муж у турме і гэтак далей. Вось гэтыя рэчы больш былі актуальнымі. І зараз мы бачым, што адбываецца пэўная прафесіяналізацыя яе вобразу ў замежных медыа, дзе ўжо менш кажуць пра персанальны шлях, а больш кажуць пра прафесійныя часткі. Ну вось калі вельмі агулам, то прыкладна такія вынікі маем. Я хочу адразу вось показаць тым, хто не ведае. Вось гэта старонка, галоўная старонка сайта Цэнтра новых ідэй. Вельмі проста зайсці, спасылачка на гэты сайт зашыта у апісанні нашага відэо, так што можна зайсці, паглядзець і тут вот пралістаць как бы каманда. Ну і даследаванні показваюцца, безумоўна, гэта не першае і не адзінае даследаванне. Ну, караце кажучы, можна зайсці, паглядзець і шмат чаго цікавага знайсці для сябе, для вывучэння і разумення сітуацыі. Ну, ўжо калі загаварылі пра сайты, то нагадаю пра неабходнасць тым, хто гэта яшчэ не зрабіў, падпісацца на YouTube канал Еўрарадыё. Калі для вас гэта бяспечна, расшарвайце, ставце свае падабаечкі, націскайце на званочак, ну і безумоўна пішыце свае каментары і задавайце пытанні. Пытанні, дарэчы, можна вывесці на экран праз адмысловую нашу такую функцыю, праз данат. Калі ласка, карыстайцеся. Леся, вы сказалі пра тое, што колькасць артыкулаў змяншаецца і ўвогуле как бы яны скіраваныя найперш у заходняй прэсе не для беларусаў, што зразумела, а для мясцовых сваіх вот суграмадзянаў. Але вы зазначылі, што вось якасць змяншаецца, нейкі такой паверхнасны падыход, змешванне рэжыма і беларусаў і гэтак далей. Вы кажаце, ну для іх, для гэтых вот грамадзянаў, а не для беларусаў. Але я так разумею, што міжволі на беларусах потым такі падыход все адно адбіваецца. Як прыклад, я уже не один раз чуў такія гісторыі, калі беларус падаваўся на атрыманне, там, скажем, міжнароднай абароны ці віда на жыхарства, а яму кажуць: так а у вас же ж там все нормально у вашей Беларусі, там же войны нема, что вы там, навошта вам тут міжнародная абарона, давайте едьте до хаты. То есть вот ёсць такі сапраўды вось узаемасвязь, про якую я кажу, ці это одно ад другого не залежыць? Ну, тут цяжка сказаць, што я валодаю гэтай інфармацыяй наконт таго, як звязаны, напрыклад, міграцыйныя службы і медыа ва ўсіх краінах, аднак я магу
уявіць сабе сітуацыю, у якой медыйная павестка будзе, канешне, не наўпрост, а ўскосна ўплываць на тое, што ляжыць у аснове прыняцця рашэнняў, напрыклад, міграцыйных службаў. Аднак у Швецыі, напрыклад, мы дакладна ведаем, што міграцыйная служба залежыць часткова ад рашэнняў ураду, ад рэкамендацый ураду. Пры гэтым ўсё ж такі я сумняваюся, што мясцовыя гэтыя афіцэры, якія працуюць з рашэннямі наконт пэўных кейсаў беларускіх, арыентуюцца менавіта на медыа, і у асноўным гэта нейкія ўнутраныя рэгуляцыі, ўнутраныя паперкі, на якія яны звяртаюць увагу. Аднак тут можна казаць пра тое, што вось гэтыя паперкі, якія ёсць у агенцтваў, у агенцтва міграцыі ці у кагосьці гэта асобная дзяржаўная установа, тут гэта агенцтва называецца. Я падазраю, што ўплыў медыа, у тым ліку мясцовых, на фармаванне гэтых паперак рэгуляцыі таксама ёсць. І давайте не забываць таксама пра тое, што у заходніх краінах медыа фармуюць часткова і ўяўленне саміх палітыкаў, якія выпрацоўваюць гэтыя рэкамендацыі для агенцтваў, для міграцыйных службаў і гэтак далей. Таму ўсё ж такі медыа гэта сапраўды кажуць, не проста так кажуць, што гэта чацвёртая сіла ў дзяржаве, бо медыа, канешне, фармуюць пэўныя наратывы, фармуюць пэўныя дыскурсы таго, як людзі ўспрымаюць пэўныя праблемы, і гэта можа адбівацца наўпрост ці ускосна на палітычных рашэннях альбо на рашэннях чынавенства, на рашэннях таксама людзей, якія нейкім чынам могуць уплываць на міграцыйныя сітуацыі. Таму я думаю, што тут мы не можам сцвярджаць, што ёсць прям вось такая прамая сувязь паміж тым, што пішуць больш пра людзей. Усё ж такі міграцыйныя службы часта ведаюць сітуацыю ў Беларусі. Чаму здараюцца такія кейсы, калі абсурдна проста сцвярджаюць, што вось у Беларусь зараз бяспечна вяртацца, гэта таксама тлумачыцца і інстытуцыйнымі памылкамі, і нейкімі старымі падыходамі. Бывае, што вось фармальна, бюракратычна нейкія старыя паперкі ляжаць у аснове для прыняцця рашэнняў, як гэта нейкі час было ў Швецыі, калі карысталіся яшчэ старымі паперкамі, не абнаўляючы літаральна паперку, то бок чалавек, нават калі ведае, што сітуацыя іншая, не можа па-іншаму прыняць рашэнне, бо рэгуляцыі яшчэ старыя. І, на жаль, вельмі часта ў заходніх краінах бюракратыя і увогуле вся палітычная сістэма вельмі звязана на правілах, на нейкіх рэгуляцыях, законах. Тут нашмат складаней чакаць нейкіх выключэнняў з сістэматычных рутын і практык. І праз гэта вельмі часта здараюцца вось такія выпадкі, пра якія вы кажаце. І я спадзяюся, што гэта будзе наладжвацца і што менш беларусаў будуць усё ж такі пакутаваць ад такіх некампетэнтных рашэнняў альбо рашэнняў, якія абгрунтаваныя старымі нейкімі падмуркамі разумення сітуацыі ў Беларусі. Як грамадзяне Беларусі мы можем быць там не вельмі задаволеныя, там ці нам можа не падабацца, што заходняя прэса больш увагі надае, скажем, якому-нибудь правакацыйнаму выказванню Лукашэнкі там ці Церцеля ці яшчэ кого-нибудь, чым там чарговай там сустрэчы, там ці пра што гаварылі, там дзе была Ціхановская і гэтак далей. Но так працуе медыа, гэта зразумела. Тут такі падыход змагання за чытача, што цікава, што больш клікабельна. З іншага боку, ўсё ж таки падымаць і мяняць стаўленне і журналістаў, і экспертаў, і палітыкаў, і тых самых міграцыйных службаў. Дыаспара можа, якая роля дыаспары беларускай ва ўсім свеце у дачыненні да гэтых пытанняў? Я думаю, вам гэта пытанне вельмі добра знаёмае, тым больш, што вы не проста прадстаўніца беларускай дыаспары Швецыі, але і узначальвалі яе пэўны час. Сапраўды, я тут магу абапірацца і на персанальны вопыт таго, як мы працавалі з беларускай павесткай, калі я мела дачынення да арганізацыі беларусаў у Швецыі, але таксама і на вынікі нашага даследавання мы 2 разы ў межах нашага маніторынга па вобразу Беларусі размаўлялі з актывістамі, з палітыкамі, з людзьмі з дыяспар.
у тых краінах, дзе беларусаў шмат, то бок это Польша, Літва. Зараз у гэтым годзе мой калега рабіў таксама такія інтэрв'ю глыбінныя з беларусамі замежжа і таксама размаўляў пра тое, якім чынам яны ўплываюць. Таксама на нашым сайце можна паглядзець, гэта папера Геннадзя Коршунова. І у гэтых двух даследаваннях мы бачым тое, што беларуская дыяспара, як нам падаецца, робіць усё, што можа. Магчыма, гэта можна павялічваць у аб'ёме і рабіць гэта гучней, больш актыўна, дасягаць нейкіх новых групаў. Але калі мяне папрасілі падумаць, чаго не хапае, вось тут літаральна вельмі маленькія парады можна даць, бо мы бачым, што дыяспары і працуюць з мясцовымі палітыкамі, выпрацоўваюць свае сувязі і спрабуюць уплываць на, скажем, лабіраваць свае рашэнні, свае прапановы, каб прымаліся прыязныя для беларусаў у гэтых краінах рашэнні палітычныя. Таксама ідзе кантакт даволі шчыльны, як мінімум раней, у першы год, 20-21, калі мы рабілі маніторынг, мы бачылі, што вельмі шчыльна дыяспара працуе з журналістамі. Літаральна ёсць магчымасць напісаць журналістам, звярнуць іх увагу на тое, што адбываюцца пэўныя падзеі, запрасіць іх на акцыю і гэтак далей, напісаць што-небудзь. І тады гэта было даволі актуальна, журналістам это было яшчэ даволі цікава, бо, па-першае, гэта былі свежыя падзеі, і можна было паказаць, як адбываецца вось гэты супраціў, як бы выражэнне патрэбаў на дэмакратызацыю. Аднак таксама вось быў гэты момант звязаны з тым, што дыяспара расла, дыяспара узбуйнялася ў гэтых краінах, і гэта таксама цікавы, у тым ліку для мясцовай аўдыторыі элемент, такі вось момант. Таму на гэта таксама звярталі ўвагу. І сёння на гэта звяртаюць увагу крыху менш, менавіта медыа пішуць пра акцыі, скажам, і пра дзеянні. Аднак мы, калі кажам, зноў ж такі, вяртаючыся да таго, што дыяспара робіць, яна працягвае захоўваць гэтыя сувязі з журналістамі. Прадстаўнікі дыяспар, у першую чаргу, такія, якія ўжо вельмі актыўныя, якія яшчэ не стаміліся, яны займаюцца і акцыямі, і арганізоўваюць некаторыя культурніцкія мерапрыемствы. Тут лепей, каб самі дыяспарныя актывісты распавядалі. Аднак тое, што мы бачылі праз інтэрв'ю, гэта вось літаральна ўвесь стос магчымых мерапрыемстваў, дзе-то іх можна было прабіць больш актыўна, дзесьці можна было б узмацняць сувязі з палітыкамі, дзесьці гэтыя сувязі існуюць, аднак не даюць такога выніку, як магчыма хацелася б самім беларусам, бо ёсць супраціў з іншых палітычных бакоў, з іншых палітычных сілаў. І праз гэта можна сказаць, што я думаю, эфектыўнасць таго, што эфектыўнасць дзеянняў дыяспары, магчыма, не наўпрост залежыць толькі ад дыяспары, канешне, бо ёсць зараз, у першую чаргу, праз вайну, праз эскалацыю з 22-го года стала складаней гэта рабіць, таму што ўсё ж такі ёсць іншы палітычны кантэкст і акалічнасці, якія часта агучваюцца палітыкамі парламентаў ці палітыкамі з іншых краінаў, якія маюць даволі моцны ўплыў на сітуацыю, і, магчыма, іх голас становіцца больш важным ці гучным у параўнанні з голасам беларускай дыяспары. Але я б сказала, што беларуская дыяспара робіць даволі шмат, і калі удасца захаваць гэты патэнцыял і не выгарыць, не стаміцца, то гэта будзе вельмі добры ўнёсак для захавання як бы беларускай павесткі у тым ліку медыйнай прасторы. Так, безумоўна, беларуская дыаспара робіць шмат для таго, каб ўсё ж такі падзялялі лукашэнкаўскі рэжым і беларусаў на захадзе, каб стаўленне да беларусаў было зусім іншае, і кожны робіць сваю справу і па-свойму, так як ён гэта можа рабіць. Дыаспары там у заходніх краінах, можа быць, праз сустрэчы з палітыкамі, праз інфармаванне, праз нейкія іншыя такія, ўсё, што магчыма, робяць. А, скажем, беларусы, якія ваююць ва ўкраіне, таксама ратуюць імідж усяго беларускага грамадства сваімі дзеяннямі, тым, што яны рызыкуюць сваім жыццём. І я хацеў бы падтрымаць са свайго боку і з боку Еўрарадыё збор, які вось зараз ёсць. Інфармацыю пра яго, дарэчы, апублічыў Павел Латушка. Я далучаюся, і Еўрарадыё, мы далучаемся з просьбай
падтрымаць гэтую інфармацыю добраахвотнікі з выведгрупы другога інтэрнацыянальнага легіёна обороны Украины звярнуліся з просьбай дапамагчы закрыць до 5 траўня збор на аўто, якое ўжо рыхтуецца да перадачы. Гэта беларускія добраахвотнікі з выведгрупы другога інтэрнацыянальнага легіёна. Мы зараз дадзім спасылачку, каб можна было паглядзець, куды і што можна было пералічыць, калі для вас гэта бяспечна. Сума там не надта ўжо такая і вялікая. Я думаю, што калі ёсць жаданне і магчымасць, то мы можам хуценька ўзяць і закрыць гэты збор. Калі ўжо так, давайте, можа быть, пытанне ад вожыка патрыёта на вось тэму даследаванняў і закранем трошку іншых яшчэ тэмаў. Вожык піша: а што кажуць даследаванні наконт таго, як цяпер бачаць Беларусь як абсалютнага сатэліта России, ці такую персанальную персаналісткую, я так відаць правильно было б сказаць, дыктатуру? Няма там спакусы скінуць Беларусь у адзін рондаль з Россией? Ну, давайте я адкажу праз тыя рэчы, якія мы закраналі ў нашым даследаванні. Мы глядзелі выключна на тое, як успрымаецца Лукашенко ў дачыненні да Пуціна, то бок як асвятляюцца іх стасункі, іх сустрэчы і падобныя рэчы. Дык вось там у мінулых маніторынгах дамінавала меркаванне пра тое, што Лукашенко гэта марыянетка Пуціна. І ў гэтым маніторынгу мы бачым, што Лукашенко ў першую чаргу апісваюць як сябра і паплечніка Пуціна. То бок на больш такіх роўных пазіцыях хіба. Аднак варыянт таго, што ён марыянетка і, скажам, цалкам падпарадкоўваецца рашэннем Пуціна, таксама ёсць, таксама даволі папулярны. Вось у нашых графіках гэта бачна. Ну, а вобраз краіны агулам на прадмет вось самастойнасці, залежнасці ад Расіі мы не аналізавалі ў гэтым даследаванні. Я думаю, што пра гэта казалі ўжо розныя палітычныя аналітыкі, розныя палітычныя эксперты. Я думаю, што, канешне, часта вельмі гэта залежыць ад інтэрпрэтацыі, як мы чуем розныя заявы, як мы інтэрпрэтуем розныя рэчы. Мы ведаем, што ёсць пэўны тренд на тое, каб апошнія годы змяшчаць Беларусь і Расію ў адзін кошык датычна нейкіх больш медыйных праектаў, датычна нейкіх рэчаў звязаных з падтрымкай грамадскай супольнасці, грамадзянскай супольнасці і падобныя рэчы. Да? Мы не бачым пакуль што такога яркага, яскравага, выразнага, скажам, артыкуляцыі выразнай пазіцыі таго, што Беларусь сёння можна прыраўняць да Расіі, ці можна ўвогуле падтрымліваць толькі Расію, бо ўсё роўна Беларусь потым стане яе часткай. Ну, вось такіх рэчаў мы не бачым ні ў заявах замежных палітыкаў, заходніх палітыкаў, ні наўпрост як палітычныя рашэнні. Мы бачым пэўныя тэндэнцыі, пакуль што яны звязаны з падтрымкай прадэмакратычнага сектару ў абоіх краінах, але мы не бачым гэтага на ўзроўні таго, каб вось гэта тычылася менавіта краінавых узроўняў, да, і скідання ў кошык палітыкі замежнай, напрыклад, у дачыненні Расіі і Беларусі. Пакуль што гэта так яўна не заўважна. Аднак гэта не значыць, што такое не можа здарыцца праз нейкі час. Я хотел бы яшчэ закрануць тэму легітымнасці Ціхановскай, про якую зараз шмат чамусьці пачалі гаварыць, хоць здаецца до 25-го года нібыта вот до новага цыклу электаральнай прэзідэнцкай кампаніі час яшчэ ёсць, але вот пачалі казаць, што ўсё ж таки вось калі выбары, так званая электаральная кампанія пройдзе, Ціхановская не зможа удзельнічаць у выборах, то есть не зможа пацвердзіць сваю легітымнасць і гэтак далей. На ваш погляд, Леся, ўсё ж таки звязаная гэта ці не дата чарговых прэзідэнцкіх так званых выбораў у Беларусі і легітымнасць Ціхановскай? І ці магчыма ўвогуле, памятаеце гэтую гісторыю з Александром Міленкевічем 2006 год, 2007, калі там такая, як это потым назву яно атрымала, ротацыйнае лідарства, калі там типа там, ну вот ты, Міленкевіч, пабыў адзіным кандыдатам, задай цяпер вот я пабуду, я таксама хочу паездзіць там, пасустракацца з усімі. Магчыма такое вот у дадзеным выпадку, калі сказаць, ну Ціхановская, 5 гадоў твае прайшлі, зараз вот лідарам дэмакратычных сілаў буду я, выходзіць хто-небудзь, і вот і што? Вот магчыма такое? Як вам ввогуле бачыцца сітуацыя?
Ну, давайте, напэўна, пачнем з апошняй часткі, а потым вернемся да пытання легітымнасці, бо там бачу сэнс застацца крыху даўжэй у тлумачэннях і тлумачэнні пазіцыі, якую маю. Калі казаць пра вось гэтае ратацыйнае лідарства, ну, слухайце, гэта ўсё даволі унутраныя палітычныя працэсы, якія пакуль што прадказаць складана. Можа быць, вось вы зараз агучылі ідэю, якая спадабаецца дэмакратычным палітыкам, і яны вырашаць, што гэта добры варыянт на будучыню. Ну калі гэтыя палітыкі ведаюць троху гісторыю Беларусі найноўшую, то яны памятаюць, як это было ў 2006-2007 годзе. Конечно, але ведаеце, мы ўсе памятаем, але вось пакуль вы мне не нагадалі, я не падумала, што гэту ідэю можна было б і перакласці на сённяшнія падзеі. Тут у беларускай гісторыі, у гісторыі ўвогуле сусветнай было вельмі шмат розных ідэяў, і ідэя еўрапейскасці Беларусі, якая вось узнавілася таксама пасля кампаніі Міленкевіча ў 2006 годзе, да? То бок розныя рэчы, яны бываюць усплываюць у розныя перыяды часу, таму я думаю, што мы дакладна не можам сказаць, што тут будзе. Я, на жаль, не маю доступу да мыслення і стратэгічнага планавання беларускіх дэмакратычных сілаў, таму магу толькі сказаць, што калі такая ідэя ўзнікне, яна можа мець пэўныя як перавагі, так і праблемы. Перавагі могуць заключацца ў тым, што гэта будзе такое падзеленае лідарства, якое будзе гарантаваць пэўным чынам адсутнасць манаполій улады, а хутчэй такое агульнае лідарства да моманту, пакуль гэтыя людзі, якія знаходзяцца ў дэмакратычных сілах, маюць жаданне да палітычнай барацьбы, змогуць атрымаць шанс на рэальных свабодных выбарах у краіне першых, якія здарацца. То бок, да, можна гэта бачыць як, скажам, такі пераходны варыянт, пераходны нейкі перыяд, да, у межах якога дзеліцца гэтае лідарства. Наколькі гэта можа мець толькі пазітыўныя бакі, мне сказаць складана, таму што я думаю, што гэта будзе таксама прыводзіць да нейкіх негатыўных рэчаў, якія звязаныя ў першую чаргу з тым, што падзяляецца і адказнасць. Людзям незразумела, каго крытыкаваць, на каго скардзіцца, незразумела, як чалавек, там, скажам, за год ці за два можа выканаць пэўныя свае функцыі і дасягнуць чагосьці. Таму, па сутнасці, людзям можа не падабацца ніхто, ні адзін чалавек з тых, хто будзе вось гэтым ратацыйным лідарам, лідаркай, бо да канца не зразумела, чаго можна чакаць ад чалавека за кароткі тэрмін, да? Ну і ва ўмовах эміграцыі зараз дэмакратычныя сілы і так шмат крытыкуюць наконт таго ўвогуле, што вось няма рэальных палітычных рашэнняў, вось вы не робіце штосьці для Беларусі і гэтак далей. Гэта ўся крытыка, яна будзе проста, мне падаецца, узбуйняцца праз падзел гэтага лідарства, таму я думаю, што гэтая ідэя мае таксама такія адмоўныя бакі. Аднак сказаць, ці будзе яна імплементавана, вельмі цяжка. Ну, бо я проста не ведаю, якія планы ў дэмакратычных сілаў, яны іх не агучвалі. Што тычыцца легітымнасці, я думаю, што калі мы кажам пра легітымнасць, нам трэба заўсёды вяртацца да разумення таго, што такое легітымнасць, да дэфініцыі гэтага панятку ўвогуле. І калі мы вернемся да дэфініцыі гэтага панятку, мы зможам з вами крыху больш, я думаю, паразумецца у тым сэнсе, што людзі, которые лічаць, што Ціхановская не мае права на тое, каб сцвярджаць, што яна лідарка пасля 25 году, і людзі, которые лічаць, што яна павінна заставацца лідаркай, змогуць больш паразумецца, калі проста заглянуць у сам па сабе панятак. Легітымнасць, у прынцыпе, яна даволі цяжкая, яе цяжка замяраць і яе цяжка зразумець. І таму вось вельмі часта панятак легітымнасці, ён паходзіць, ведаеце, з палітычных навукаў, сацыялагічных навукаў. Ёсць розныя аўтары, якія па-рознаму тлумачылі, але агулам ідэя зводзіцца да таго, што гэта вось это нейкая каштоўнасць, якая можа быць ці калектыўная, ці індывідуальная, але гэта вера ў тое, што гэты чалавек ці група гэтых людзей мае права на кіраванне. Гэта не абавязкова падмацоўваецца вынікамі электаральных працэсаў, гэта можа быць персанальная легітымнасць, так званая харызматычнае лідарства, харызматычная легітымнасць. Гэта можа быць працэдурная легітымнасць, это значыць, што краіна функцыянуе па законах,
Адпаведна, калі ў краіне ёсць моцнае заканадаўства, усе яму давяраюць, могуць на яго абапірацца, это таксама вось такая форма легітымнасці, якую часта называюць працэдурная. Яшчэ ёсць перфарматыўная легітымнасць. Гэта легітымнасць, якая грунтуецца на тым, што група людзей ва ўладзе змаглі дасягнуць поспеху ў пэўным накірунку і змаглі прынесці канкрэтны вынік. Напрыклад, не ведаю, праведзена класная пенсійная рэформа, якой задаволены пенсіянеры і ўлады, якія будуць актыўна казаць пра тое, што вось мы малайцы, мы дасягнулі тых зменаў, якія былі патрэбны нашым пенсіянерам, нашаму грамадству, нашай эканоміке. І таксама также лічаць групы ўнутры грамадства, то бок самі грамадзяне гэтай краіны таксама лічаць, што это паспяхова. У гэтым сэнсе ўлады як бы атрымліваюць дадатковыя балы ў гэтай легітымнасці. У аўтарытарных рэжымах таксама ёсць панятак легітымнасці. Вельмі часта ёсць краіны, у якіх аўтарытарных лідараў падтрымліваюць. Тут далёка хадзіць не трэба, гледзячы на хаця бы прыкладную, цяжка замяральную, аднак усё роўна падтрымку Пуціна. Мы бачым, што ёсць пэўная падтрымка, і ў гэтых выпадках, калі глядзець на заканадаўства, то па сутнасці можна сказаць, што, канешне, Пуцін нелегітымны, да? Выбары фальсіфікуюцца і гэтак далей. Этаму таксама ёсць доказы. Аднак легітымнасць не заўсёды на гэтым грунтуецца. Калі ў чалавека ёсць падтрымка, напрыклад, як у выпадку Пуціна, праз яго персаналісцкія якасці, праз харызму, да? То, што таксама ёсць вось у разуменні класічнага панятку легітымнасці у сацыолагаў, палітолагаў, то мы можам, у прынцыпе, сцвярджаць, што пэўная легітымнасць там ёсць. Таму панятак легітымнасці, ён вельмі такі вось гнуткі, і яго можна адаптаваць роўна так, як нам зручна. Да? Калі нам зручна сцвярджаць, што вось хутка будуць выбары, гэты чалавек перамагае, не перамагае на выбарах, і калі не перамагае, губляе легітымнасць. З аднога боку, да, але калі прытрымлівацца ва ўладзе і калі людзям для легітымнасці не абавязкова патрэбныя выбары, да, в прынцыпе, можна сказаць, што чалавек можа трымацца ва ўладзе легітымна. Таму у залежнасці ад таго, як мы грунтуем, на чым мы грунтуем вось разуменне легітымнасці, на электаральных працэсах, на персаналіях ці на заканадаўстве, на працэдурнасці, будзе і выходзіць адказ. Да? Таму я думаю, што ў выпадку Ціханаўскай мы маем тут як бы сітуацыю, якой можна паглядзець на гэта з двух бакоў. Па-першае, калі казаць праз электаральную легітымнасць, напэўна, нельга сцвярджаць, што яна ўвогуле была ў Ціханаўскай. Таму што ў нас не было сапраўднай заявы ЦК, ЦВК, у нас не было сапраўдных усіх пратаколаў з усіх участкаў. Там, дзе мы бы яскрава пабачылі, што Ціханаўская перамагла, ёсць пэўная выбарка гэтых пратаколаў і вынікаў, аднак усё мы не ведаем, як уся папуляцыя, якая мае права галасавання, галасавала за Ціханаўскую. Таму, па сутнасці, можна сказаць, калі бы мы думалі толькі праз прызму электаральных працэсаў, то ў Ціханаўскай гэтай легітымнасці як бы і не было, згодна з гэтага, выходзячы адсюль. Калі выходзіць з іншай ідэі, да, з ідэі харызматычнага, напрыклад, лідарства, ці з ідэі вось гэтай народнай падтрымкі і веры ў тое, што гэты чалавек мае здольнасці, мае падтрымку, да, нам не далі яе паказаць электаральнымі спосабамі даказаць, аднак мы дакладна маем пацверджанне, вось мы бачылі людзей на вуліцах, мы бачылі частку пратаколаў там, дзе яна перамагае з адрывам ад Лукашэнкі, мы бачылі яе як чалавека, які там вось гатовы змагацца за будучыню дэмакратычнай Беларусі. У гэтым сэнсе, канешне, легітымнасць ёсць. Таму калі мы грунтуемся на веры грамадства, напэўна, частка грамадства вось верыць у легітымнасць Лукашэнкі, хаця таксама электаральнай легітымнасці там няма. Частка грамадства верыць у легітымнасць Ціханаўскай, хаця таксама электаральнай такой чыстай няма. Проста калі выбары фальсіфікаваныя, то, па сутнасці, пасля 2020 года ні ў каго няма гэтай электаральнай легітымнасці. І таму тут трэба, я думаю, уключаць іншыя пераменныя, да, вось это запыт менавіта веру грамадства і вылучэнне самім жа грамадствам пэўных лідараў. То бок мы бачым, што зараз у прынцыпе прадэмакратычная супольнасць схіляецца да таго, каб падтрымліваць вось Ціханаўскую як лідарку дэмакратычных сілаў. Ёсць крытыкі, ёсць розныя меркаванні, але збольшага
калі вось такімі шырокімі мазкамі паглядзець, беларускія актывісты, беларуская дыяспара глядзяць на Ціхановскую як легітымную прадстаўніцу беларускага прадэмакратычнага руху. Также Ціхановскую ўспрымаюць і за мяжой, як лідарку прадэмакратычнага руху, прадэмакратычнай апазіцыі часта называюць, аднак супольнасці, якая ў 2020 годзе выказала свой пратэст супраць беларускага рэжыму. Таму, калі грунтавацца на гэтай ідэі, то можна сказаць, што ў 2025 годзе Ціхановская не згубіць гэтую легітымнасць, калі яна не страціць магчымасць падтрымліваць вось гэтую веру грамадства у тое, што яна здольная весці краіну далей, здольная быць лідаркай і дэмакратычнай супольнасці, і больш шырокага беларускага грамадства, і тых, хто ўнутры краіны, і тых, хто за мяжой. Калі гэта будзе захоўвацца гэты вера і давер, у гэтым сэнсе чалавек можа захоўваць легітымнасць не абавязкова цягам электаральнага цыкла, а даўжэй. І таксама тое самае тычыцца і іншага варыянту. Калі мы глядзім выключна на выбары, я лічу, што гэта проста невалідны аргумент казаць пра тое, што Ціхановская згубіць сваю легітымнасць у 2025 годзе, бо сканчаецца электаральны цыкл, і гэта як бы нелагічна, таму што па логіцы яна як бы і не атрымлівала гэтую легітымнасць у 2020 годзе. Я думаю, што вы прыкладна зразумелі, да чаго я тут вяду. Ёсць розныя пазіцыі, яны залежаць ад успрыняцця, але вельмі важна думаць пра якую легітымнасць мы кажам, калі мы пра гэта кажам, і думаць таксама лагічна, як гэта ўвогуле стасуецца паміж сабой 2020 год і 2025 год. Ну так, вот мне, дарэчы, гэта падабаецца такі падыход наконт пытання веры. Тут, конечно, можна сапраўды хаця вельмі добра. Шмат тэм хацеў з вами закрануць. На жаль, аказалася такая цікавая размова, што не ўсё паспяваем, але одну тэму ўсё ж таки не магу пропусціць, можа быть, коротко яе закранем. Ужо некалькі дзён абмяркоўвае грамадства, перачытывае, асэнсуе, вылаўлівае як тых блог вось гэтых вось даносчыкаў, якія пісалі даносы у КДБ, прычым нават вылавілі ўжо некалькі чалавек, якія зараз хацелі ісці ў каардынацыйную раду дэлегатамі, а ў свой час пісалі даносы на паплечнікаў, на актывістаў, яшчэ на каго. Як вы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? Вот як бы вы маглі яе пракаментаваць? І ввогуле, ці варта нам казаць, хапацца за галаву і казаць: жах, прав быў Зянон Станіславович, агентура і маргінез паўсюль. Слухайце, можна, калі хочацца, пазнаёміцца з гэтымі усімі тамамі даносаў, можна просто зрабіць вывады. Я асабіста скажу, што я пакуль што не гатова ў гэтую базу заходзіць, вывучаць усе варыяцыі таго, як беларусы могуць быць сябрамі і ворагамі адначасова. Мне падаецца, што гэта, канешне, залежыць ад кожнага чалавека. Чаму так адбываецца? Адбываецца таму, што ёсць гістарычная памяць даносаў, таму што ёсць, скажем, даволі нядаўня, таму што ёсць гэты увогуле механізм, ёсць магчымасць звязвацца і кудысьці скардзіцца, таму што ёсць частка культуры такой грамадскай, што вельмі часта мы не выказваем свае думкі наўпрост, аднак лічым, што можна гэта вырашыць нейкім іншым чынам, вось, напрыклад, камусьці паскардзіцца, замест таго, каб сказаць у твар. Ёсць канкурэнцыя, ёсць розныя матывацыі, якія могуць весці да такой культуры даносаў. І, шчыра кажучы, я думаю, што, канешне, для нас гэта важная рэч у моманце, дзе мы знаходзімся сёння, у тым палітычным кантэксце, дзе варожасць паміж дэмакратычнымі беларусамі і паміж прыхільнікамі Лукашенка яна становіцца ўсё больш інтэнсіўнай, ўсё больш вострай. У гэтым кантэксце, канешне, гэтая база можа цікавіць нас як увогуле вось такая грамадская з'ява, а вось той-то напісаў тое, а яна вось гэта сказала, і гэтак далей. Можна ў гэтым капацца, але я думаю, што
калі разважаць агулам, то магчыма, калі б мы мелі дасяг да такой жа базы ў якой-небудзь іншай краіне, то, ну, скажем, у Швецыі, мы б таксама пабачылі, што тут скардзяцца на суседзяў ціхонька замест таго, каб пастукаць у дзверы, што пішуць таксама даносы на нейкіх людзей за тое, што вось яны кажуць не тыя рэчы, што яны крыўдзяць іх рэлігійныя погляды ці вось падобныя рэчы. Таму культура даносаў, я думаю, што гэта асобны пласт даследаванняў, і я тут не лепшы эксперт у гэтым сэнсе, таму што я гэтым не займаўся, але я магу сказаць, што мае чаканні такія былі б, што ў іншых краінах таксама ёсць шмат даносаў, проста мы іх не бачым. Аднак у беларускім кантэксце вось гэтая база, яна, канешне, зацікавіла шмат каго. Мы бачым і каналы пра гэта публікуюць розныя, і персанальна людзі знаходзяць пра сябе даносы. Гэта вось аказалася таксама такім фільтрам для людзей, якія пойдуць на выбары ў каардынацыйную раду, напрыклад, і падобныя рэчы. І я думаю, канешне, абгрунтавана частка з стылістыкі гэтых даносаў ці матывацыі для гэтых даносаў, канешне, абгрунтавана гістарычнай нейкай памяццю ці прыкладамі ўвогуле таго, што вось можа быць, камусьці хочацца выслужыцца, можа быць, камусьці хочацца канкурэнта свайго з працы прыбраць, не ведаю. Ну, вось такія рэчы. Канешне, ёсць, я думаю, што частка вельмі шчырых, такіх вось ідэалагічных людзей, якія лічаць, што вось з такім трэба змагацца, таму трэба рабіць данос. Ну, таму тут гэта такі тонкі псіхалагічны момант, які мне падаецца вось на ўзроўні сацыяльных навукаў можна вельмі доўга вывучаць і глядзець на яго з розных бакоў, але я думаю, што гэта для нас у сённяшні момант хутчэй раздзяляльная такая вось гэтая база, да, чым нешта, што можа беларусаў аб'яднаць. І гэта можа мець не вельмі добры эфект зараз, тому што людзі будуць вось зараз яшчэ пару тыдняў шукаць сваіх ворагаў у гэтых базах і спрабаваць знайсці, хто ў чым вінаваты. Гэта з аднаго боку добра, з іншага боку, я думаю, што гэта стварае такое напружанне дадатковае. Ну, з іншага боку, мне падаецца, што да, конечно, людзі мяняюцца, а яны маглі змяніць погляды, змяніць пазіцыю, але ну неяк так не вельмі прыемна, ну умоўна кажучы, як бы мы там не ставіліся да каардынацыйнай рады, хтосьці лічыць яе патрэбнай, хтосьці там пятым колам, але у гэтым органе нейкім чынам прадстаўнічым і бачыць чалавека, які оказывается па нейкіх там вот поклічу душы і сэрца пісаў данос у КДБ, ну как-то не вельмі хочацца. Ну, вядома, што не вельмі хочацца, я таму і кажу, што гэта зараз стварыла такі таксама добрую працэдуру, у тым сэнсе ідэалагічны чек, можна правяраць людзей, адфільтроўваць праз вось гэтую базу, ці ёсць там даносы, ці няма. Ну, тут з іншага боку могуць сказаць гэтыя людзі, а як гэта звязана з электаральнымі працэдурамі, а дзе гэта прапісана, і ўвогуле аспрэчваць свой удзел у выбарах. Вядома, што хутчэй за ўсё за гэтага чалавека ўжо ніхто не прагаласуе, і самі чальцы спісаў таксама могуць прыбраць гэтага чалавека. Вось, але, ну, конечно, гэта добра у тым сэнсе, што калі за кандыдата ў каардынацыйнай рады галасуюць дэмакратычныя беларусы, которым важна вось стаяць на адным полі з тымі людзьмі, якія падзяляюць іх ідэалагічныя погляды, то, канешне, гэта важна. Ну да, зараз акурат такі, дарэчы, вось спрэчкі пачаліся, хто ўсё ж такі страшней, вось гэтыя людзі, якія пісалі данос у службу «Одно окно КДБ» по поклічу душы, ці тыя, хто пісаў свайму куратару штотыднёвыя справаздачы па дзейнасці падапечных. І тут как бы і сапраўды невядома, там можа быць завербавалі, ну на нейкіх злавіўшы на нейкай, можа быць, трагедыі жыццёвай, а тут чалавек-то пайшоў і па поклічу свайму вот праявіў ініцыятыву. Так што нават і невядома. Это і тое, і другое пра пошук ворагаў. Нам хочацца ведаць, хто наш вораг, і вось разабрацца з усімі, да? А калі мы думаем пра тое, што ўсё ж такі ў гэтай парадыгме, напэўна, вораг, ён крыху вышэй, і да яго дасягнуць не так проста, і, на жаль, не такія метады барацьбы, як проста апублічванне даносаў тут дапамогуць, то тут можна пераключыць свае высілкі на штосьці іншае, штосьці больш важнае.
Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі была Леся Руднік, паліталагіня, дырэктарка цэнтра новых ідэй. Каб зайсці на сайт цэнтра і пачытаць даследаванні, якія яны робяць, ну і ўвогуле пра тое, чым яны займаюцца, спасылачка ёсць у нашым апісанні, як ёсць і спасылачка на збор для дапамогі беларусам з выведкі з другога з замежнага легіёна. Так што, калі ласка, таксама далучайцеся, не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыо. І, дарэчы, у мяне ёсць яшчэ кніжачка такая, вось хочу прадэманстраваць, про беларускую нацыянальную ідэю, гераіняй якой была і Леся Руднік. Нацыянальная ідэя ад яе таксама ёсць тут, так што калі хтосьці не ведае, дзе на чым папрасіць, каб паставіла Леся аўтограф на памяць, то вот можна ўзяць кнігу і вот побач з яе фотаздымкам і яе нацыянальнай ідэі гэта зрабіць. Дзякуй вялікі, Леся, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй, Зміцер, жыве вечна.